Прывітанне, мяне завуць Ваня, і сёння я сам пагляджу і вам пакажу горад Тоёока. Калі над лугам босал праляцеў, і ты за ім падняцца захацеў. Было яшчэ нічога невядома. Над лугам босал праляцеў. Ну, калі ў Беларусь самому прыляцець не атрымоўваецца, даводзіцца шукаць беларускі каларыт тут, у Японіі. Горад Тоёока знаходзіцца на поўначы прэфектуры Хёго і знакаміты ў першую чаргу сваім старым турыстычным раёнам Киносаки Онсен. Онсен – гэта грамадская ванна, дзе вада з натуральных крыніц. Мы плануем наведаць сёння Онсен, але ж бліжэй да вечара. Ну і пакуль ёсць час, паглядзім, што тут яшчэ ёсць. Ну і пачынаем з парка буслоў. Спачатку мы наведалі вось гэты музей. Ён бясплатны, але тут не супраць данатаў. Нармальны музей, драўляны, у нашым стылі. Некалькі залаў. Ну, дзецям, зразумела, больш спадабалася маляваць буслоў, ды і рабіць арыгамі, чым глядзець на жывых. Таксама тут ёсць крама з сувенірамі, дзе ўсе тавары з вобразамі птушак. Сапраўды, крыху адчуў сябе як у Беларусі. Дарэчы, вы заўважылі, у якіх мы сёння цішотках і кашулях? Усё ж да буслоў прыехалі. Падрыхтаваліся. А вось саміх буслоў у гэты дзень было няшмат. Ну, нам усё роўна хапіла. Гэта не проста парк, а навукова-даследчы інстытут. У 70-е гады буслы ў Японіі цалкам зніклі, і ў 99-м годзе пабудавалі гэты парк, каб аднавіць гэты від у дзікай прыродзе. Ось, і першыя буслы былі прывезены з прыморскага краю. Цікава, што у Японіі таксама ёсць выраз, што буслы дзяцей прыносяць. Ну всё, моя беларуская душа задаволена, можна ехаць далей. А зараз мы на вуліцы Кабан. Не хвалюйцеся, ніякіх дзікоў тут няма. Кабан па-японску значыць сумка. Гэта такая невялікая гандлёвая вуліца, дзе чамусьці акцэнт робіцца на сумкі і торбы. Шмат крамаў і цікавых рэчаў, задызайненых пад сумкі. Ось такія два аўтаматы. Адзін выглядае як сумка, ужо цікава, але прадае напоі. А вось гэты суседні, наадварот, выглядае звычайна, але прадае такія, ну, крыху вялікія торбы. Ну, кошт салідны такі, па $12. Не трэба. Наступнае месца Гембудо, што перакладаецца як базальтавыя пячоры. Цікавы факт, што слово базальт па-японску генбуган
з'явілася дзякуючы пячорам. То есть спачатку адкрылі іх, назвалі словом гембу у гонар чорнай чарапахі. Гэта з кітайскай міфалогіі. А потым, калі думалі, як базальт назваць базальтам, сказалі, тут у нас жа ёсць гембу, вось няхай гембу і будзе. Гэтыя прыгожыя слупы утварыліся тут больш за 1,5 мільёна гадоў таму у выніку вывяржэння вулкана. А вось паглыбленне ў пячорах гэта ўжо справа рук чалавека. Раней тут здабывалі камень для падмурка дамоў. Такіх пячор тут 5. Таксама ў парку ёсць геалагічны музей, дзе можна паглядзець на розныя камяні, мінералы ды косці дыназаўраў. Некаторыя камяні можна і купіць. Напрыклад, вось гэты каменьчык каштуе $1500. Остановите, остановите. Витя, Витя, наковите. Усе 5 пячор знаходзяцца вельмі блізка, ды і падымацца высока не трэба, прыкладна 5 хвілін. Гэта вельмі зручна для такіх турыстаў, як мы. Всё, мы ўжо стаміліся, так, дзеці? Поедем на мора. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. Калі тут ёсць мора, да яшчэ сам горад турыстычны, значыць павінен быць і акіянарыум. Ён ёсць. Але ж мы не паспелі. Ён уже зачынены, шчыра кажучы, і не планавалі. Тады навошта мы тут? Таму што насупраць акіянарыума знаходіцца вось там востраў Націгасіма. Ведаю, што ў 50-е годы сюды вазілі людзей для чайных цырымоній, зараз зусім нікаго не возяць. Такая маленькая кропка, нічога не бачна, мы падляцім бліжэй. And the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. What? А зараз непасрэдна Кіносакі онсен. Але спачатку нам трэба пераапрануцца.
Ну як, японец? Вось гэта юката. Перакладаецца як адзенне для ван. Але не абмяжоўваецца толькі онсенам. Гэта паўсядзённае адзенне. Летам у Японіі вельмі спякотна. І ў звычайным кімано хадзіць цяжка. Таму часцей ходзяць вось у такіх юкатах. Больш за ўсё час нейкіх там свят, фестываляў. Ну, канечне, у першую чаргу каля онсенаў. Кіносакі – стары горад. Яму ўжо больш за 1300 гадоў. Папулярным стаў у 19 стагоддзі. Тады тут было нават больш рёканаў, чым зараз. Рёкан – гэта гасцініца ў традыцыйным стылі. Але калі зараз гэта больш курорт, людзі прыязджаюць з атмасферай старажытнасці, то раней гэта месца нагадвала санаторый. Бо ў онсены людзі хадзілі, каб падлячыцца. Зараз тут 7 онсенаў. Усе яны вялікія, прыгожыя, быццам нейкія тэатры. Большасць турыстаў імкнуцца наведаць іх усе. Таму пачынаюць мыцца ўжо ў гадзін 5. І на вуліцы ў гэты час амаль нікога няма. Мабыць, таму і рэстараны рана зачыняюцца. Для нас знайсці паесці было сур'ёзным квестам. Ну, а потым і онсен. Все, мы памыліся. Зараз чакаем нашых дзяўчынак. А ўнутры нічога не здымаў, бо па-першае нельга, ну а па-другое там вельмі шмат голых мужикоў. Калі вам цікава даведацца, як выглядаюць онсены ўнутры, паглядзіце вось гэтае відэа, я там все паказваў. Ну, ось такі быў дзень. Дзякуй за тое, што паглядзелі гэтае відэо да канца. Такіх як вы не шмат, на жаль. Ось, калі казаць пра лічбы, канешне, зараз у канала рэгрэс. Гэта не праблема ўселенскага маштабу, я не перажываю, але часам думаю пра тое, як спыніць дзейнасць канала. Калі вы не хочаце, каб гэта адбылося, калі ласка, расказвайце сябрам, знаёмым пра канал. Без матывацыі цяжка нешта рабіць. Вось. А каб больш людзей пабачыла гэтае відэа, трэба ставіць падабайку, пісаць камент на 300 слоў, падпісвацца і біць у звон. Дзякуй. Ну а пакуль.